Еврорадио.ФМ. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыо. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым, як звычайна, можна слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыо ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Днямі, як днямі, напрыканцы мінулага месяца у Юрмале адгрымеў гучны фестываль, які арганізавала Лайма Вайкуле. Чаму я пра яго расказваю? Таму што ў гэтым фестывалі браў удзел наш беларускі спявак, выканаўца Юзары. Здавалася б, браў сабе ўдзел і браў, але не проста так. Там былі пэўныя цікавосткі. Вось пра гэтыя цікавосткі мы сёння і пагаворым з нашым госцем. А гэта Юзары. Добрый дзень. Прывітанне. Юзары, наколькі было нечаканым, што вас запрасілі на гэты фестываль? У гэтым годзе не столь нечакана, таму што я ўжо трэці год там прымаю удзел. Таму для мяне гэта было як традыцыя ўжо, ведаеце, але ж я ўсё ж такі адзін, хто прыязджае да яе столькі раз. Таму і кожны раз я прыязджаю з беларускамоўным матэрыялам, і гэта для мяне вельмі важна, гэта мой прынцып, гэта маё правіла. Вось, дарэчы, вы мяне зараз так крыху апярэдзілі. Я хацеў спытацца, што я ведаю, што калі едзе спевак, гурт, ввогуле выканавец на нейкі значны фэст, ён рыхтуе адмысловую праграму. Вот вы адмысловую праграму рыхтавалі, і для вас не было нават такой думкі, а ўставлю я якую-нибудь англамоўную песню для публікі мясцовай? Не, канешне, просто я выпусціў альбом «Падзяка сэрца», і для мяне было вельмі важна таксама, каб ён прагучаў і за мяжой, так? І я ўсё ж такі не проста так яго рабіў, так? Каб самому паслухаць і паслухалі беларусы, але ўсё ж такі для таго, каб прапаноўваць наш такі фармат, беларускі фармат музыкі. І што мне вельмі прыемна, што прынялі гэтую мову, прынялі гэтую музыку, і яны прымаюць гэта як не штосьці такое перавыкананае, так? Але яны прымаюць як штосьці такое ідэнтычнае, толькі для нашай краіны, і вельмі гэта дае мне да мяне прыводзіць цікавасць іншых людзей з іншых краін. Ім цікава са мной паразмаўляць, цікава запытаць штосьці такое, спытаць, што за мова, таму што блытаюць, так, там, украінскую, польскую, так. Вот якой блытаюць, таму што нават у Мінску бывае, што па-беларуску загаворыш, і там кажуць: ой, а это вы па-украінску говорите? Так, але, канешне, там больш з украінскай, штосьці з польскай, але, ведаеце, ёсць такі выраз ужо у мяне, як збіраю такія выразы. Вы кажаце штосьці неправільна па-украінска, а я кажу, вы штосьці неправільна кажаце па-беларуску. Ведаеце, такі жарт. Але, канешне, мне вельмі прыемна, як зала прымае мову, як Лайма прымае мову. Мы, калі размаўлялі першы раз, я казаў так, хвалюючыся, што я буду выконваць песні на мове, сваёй роднай мове. Яна кажа: канешне, давай. І вось у гэтым годзе мы зрабілі ўжо такі дуэт з латышскай выканаўцай, вельмі такой выбітнай спявачкай Аішай. Мы выпусцілі, я зрабіў такія пасты ў інстаграме, каб пабачылі, як гэта адбывалася. І яна спявала па-беларуску. Вот, дарэчы, я і хацеў спытацца, это вот такая другая цікавостка, апроч таго, што на замежную сцэну Юзары вязе беларускую мову, яшчэ такая цікавостка, што ён дуэтам выступіў з латышскай вядомай, хоць і маладой, але вядомай спявачкай. Як вы дамовіліся? Гэта яна раптам падышла і сказала: Юзары, я ваша фанатка, можна я вашу песню заспяваю? Ці вы там да яе? Вот як это адбылося? Гэта была ідэя, канешне, Лаймы больш. Лайма проста хацела штосьці зрабіць такое, каб латышская выбітная артыстка спявала разам з выбітным артыстам з Беларусі. Таму мне казала, каб гэта было па-беларуску, таму што ёсць такая цікавостка, опять ж таки, што гэта Аіша, яе дзед з Беларусі.
І таму ей таксама было вельмі цікава спяваць, ей было вельмі складана спяваць па-беларуску, таму што ў ёй ёсць акцэнты па-расейску, і тут яшчэ і па-беларуску. І таму А мы... па жыцці яна, дарэчы, вот расейскамоўная ці латышская? Латышская, так. Яна больш, конечно, латышская, і ёй таксама складана па-расейску размаўляць, але, ну, як-то дамовіліся. Таму, ну, такой прыклад далучыў па-добраму, ведаеце, да мовы. Моя мягкой силой, як кажуть. До речі, вот зараз мы и попросим поставить такое видео с этого концерта, каб люди могли поглядеть, послухать, як это все выглядало. Ну, заодно и песню «Юзары» з нового альбома послухаете. Ага, поглядите. Дякую! Спасибо! Спасибо, сябры!
Вось такі дуэт у Юрмале адспяваў з нашага беларуска Юзары і Ая Андрэева, Айша, вядомая латвійская спявачка. Больш падрабязна пра планы Юзары, пра тое, як яго прымалі на гэтым фестывале ў Юрмале, мы пагаворым пасля невялічкай паўзы. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё, пасля вернемся праз 1,5 хвіліны. Зміцер Лукашук і Юзары для вас працуюць у студыі. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу о 18, а «Петарду» о 20. Нон-стоп наш эфир доступны ў інтэрнэце па адрасе euraradeo.fm і euraradeo.by. Слухай «Еўрарадыё» праз спадарожнік «Астра 4А». Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Далучайся да нас у сацыяльных сетках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. One more step and I could fall away. If it happened, would it matter? And I can't tell if I should go or stay. Same old picture feels so hollow. How can anybody know what's best for me? Another page I turn in shame, and my decisions brought me to my knees. I needed someone. Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. 19 жніўня ў мінскім абласным судзе пачнецца судовы працэс па нападзе ў школе ў Стаўбцах. Пра гэта ў сацсетках напісала прэс-сакратарка Вярхоўнага суда Юлія Ляскова. Пасяджэнні будуць закрыты або абвінавачанні, а на пачатак справы быў непаўналетнім. Такім чынам, разгляд справы аб падвойным забойстве будзе праходзіць без прысутнасці журналістаў. Бацька аднаго з загінулых 11-класніка Александра Романова у размове са «Свабодай» паведаміў, што не прасіў зрабіць працэс закрытым. На ягоную думку, у залу суда трэба было б дапускаць усіх ахвотных сачыць за разглядам справы. Ён збіраецца наведваць судовае паседжанне асабіста, пакуль ён не атрымліваў паведамлення пра пачатак разгляду справы. У Швецыю камуня Салентуна падлетак забіў 16-гадовага сына беларускага літаратара Дмітрія Плакса, Пятра. Паведамляецца, што хлопец забіў Пятра Плакса сякерай, потым сам здаўся ў паліцыю. Дмітрий Плакс, журналіст, мастак, пісьменнік, перакладчык, нарадзіўся ў Мінску, але з 97-го года стала жыве і працуе ў Стакгольму, Швецыі. На вуліцах Мінска ўжо дзясяткі табакерак, людзі патрабуюць іх прыбраць. На выходных новы кіёск заўважылі на прыпынку на вуліцы Леаніда Бяды за універсамам Рыга. У сацсетках людзі паведамляюць пра дзясяткі новых табакерак. На сайце «Зручны горад» з'явілася петыцыя з патрабаваннем прыбраць усталяваныя табакеркі і спыніць усталяванне новых аж да лакальнага рэферэндума. У нашай краіне дажджы пачынаюцца з гэтай серады. Заўтра даволі суха яшчэ ў нашай краіне, месцамі дажджы, тэмпература паветра ў дзень 16-24 вышэй за 0. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук, і разам з Юзары мы гаворым пра прынцыповую яго пазіцыю выступаць на любых фестывалях, не толькі замежных, не толькі беларускіх, усе, нават тыя, якія ў Расіі яго запрашаюць, выключна па-беларуску.
Ізарин, давай вот вернемся, вот мы зараз у першай напрыканцы першай часткі паслухалі твой дуэт з латвійскай спявачкай Айшай. Яна сама засталася задаволеная, ці вось, ну, прымусіла лайма яе пераспяваць з табой, яна как бы под прымусам Не, праспявала? прымусання нічого такого не было. Там, конечно, ей былі, па-першае, ей было вельмі цікава. Ёй было, ну, прыемна, што гэта да яе таксама адносіцца, таму што дзед яе беларус. І ёй просто было, канешне, прыемна просто спяваць такую музыку. Яна таксама мне пасля сказала пра гэта, што ёй было цікава і, канешне, прыемна спяваць якасную музыку, таму што вельмі шмат зараз ствараюцца такія адзіныя песні, так скажем, у адну гадзіну створаныя, вельмі шмат такіх песен, а гэтая песня, бачна, што гэта песня ўсё ж такі такая адпрацоўная такая песня. Таму, ну, канешне, мне як беларусу гэта прыемна чуць, і я бачу, што, ну, мы дамовіліся, што мы яшчэ раз сустрэнемся, што мы, можа быць, дзесьці яшчэ выступім разам, можа быць, у Латвіі, можа быць, у Беларусі. Я зараз не ведаю, мы просто дамаўляемся, таму што графік таксама трэба дамаўляцца па графіку. Вось, ну, ёсць ось у наступным месяцы таксама ёсць такія ідэі, як супрацоўнічаць. А зараз мы ідзем далей. Вот перш чым пра тое, як далей, я хочу вот все ж таки закрануть эту тему. Скажи, кай ласка, вот все ж таки беларуская музыка, сучасная беларуская музыка, ну, яна як ва ўсім свеце делится на вот такую популярную ці эстрада, вот, да якой ты, вот ёсць рок гурты, там ёсць нейкія там народныя калектывы, ну, народныя калектывы, ладно, але калі браць вот моладзевую музыку, будь то у року, да, ёсць там дастаткова шмат калектываў, якія спяваюць па-беларуску. Але гэта ўсё энтузіасты, якія пачынаюць там дзесьці як гаражны рок, у гаражах там збіраюцца там дзе-нибудь на, я не ведаю, там на кватэрах, а прафесіяналы з такой, з кансерватыўнай там адукацыяй, там вот это ўсё, яны вельмі мала да гэтага, менавіта да мовы звяртаюцца беларускай. Чаму, на твой погляд? На мой погляд, па-першае ж, канешне, там 80, там, амаль што 90%, канешне, вось пра што вы кажаце, што гаражная музыка па-беларуску, і таму і адносяцца да мовы так наш народ, так як і для сялянства, за палітыку, за гаражная, там, неякасная музыка, што не можна там паслухаць нармальна. Чаму адукацыйныя музыканты не робяць так? Таму што гэта вельмі складана. Так? Складана рабіць штосьці занова, там, так, ствараць штосьці новае па-новаму. Так? І гэта такі шлях вельмі складаны, вельмі доўгі, але я калі вырашаў, калі мне было цікава, я цікавіўся мовай, цікавіўся музыкай і што можна зрабіць, я для сябе, ну, паставіў пытанне, а хто можа гэта яшчэ зрабіць? Ось калі я з сябе не пачну рабіць гэты прыклад, то у другі іншы там ніхто не зробіць нічога. Таму кансерватыўныя, там яны, канешне, больш думаюць пра фінансавую палітыку, так, што будзе больш зарабляць грошы, дзе будзе зарабляць грошы. А, ў Расіі? Ну, тады па-расейску. Мы ж двухмоўныя, добра, давай па-расейску. Мы ж двухмоўныя, тады па-расейску. Ведаеце, так. Таму, ну, рынок вялікі такі расійскі, ўсё ж такі там у 10-15 разы больш. Таму мне здаецца, што гэта менавіта так у гэтым боку. Але маладыя ёсць такія спробы. Мне вельмі прыемна, што калі я вяртаўся, там тады не было гэтых гуртоў, яны не былі папулярныя, яны не былі увогуле там у асяроддзі, у СМІ. Зараз ўсё ж такі больш такая сітуацыя
прыемны для мяне і для беларускамоўнага асяроддзя, таму што ёсць там гурты там Наві, ёсць Нізкіс, там некаторыя там Акуты, там яшчэ хтосьці там, да, іншыя. І яны вось робяць крок да якаснай мовы. То бок гэта тое, пра што я ў першую чаргу рабіў першую песню «Мора». Так, то есть вельмі так гучна з мовай. «Мора» гэта першы крок да на ўспрыманне мовы як якасці, а не як для сялянства, там, для палітыкі, там, і проста штосьці зрабіць з музыкай, так? Вось, ну так. Я думаю, што я адказаў на пытанне. Ну да, тым больш вот менавіта да, калі гэта якасна ўсё рабіць, таму што можна і Нірвану сказаць, што вот нейкі такі гаражны рок, там сабраліся хлопцы, нешта там бразнулі, невядома што, але ўскалыхнулі ўвесь свет. Ну так, проста рабіць музыку і проста рабіць на мове яе, гэта недастаткова. Проста, калі вы хочаце рабіць на мове музыку, трэба, па-першае, зразумець мелодыку мовы, таму што яна іншая, яна ўвогуле іншая. І я з гэтым сутыкнуўся, і я зразумеў, што трэба ствараць новую мелодыку мовы. Па-першае, першапачаткова трэба на мова, каб яна ўсё ж такі у цябе ўнутры прагучала. І, ну, да гэтага трэба, ось тут творчасць павінна там проста палыхаць, ведаеце, таму гэта першы крок, бо ён толькі першы, але другі я чакаю, каб ўсё ж такі вельмі уважліва слухалі мой альбом, і вельмі уважліва, як музыкі, так і людзі, якія не адносяцца да музыкі, і зрабілі свае такія вынікі, і зрабілі свой крок ад гэтага. Таму што так толькі, ну, гэта правіла эвалюцыі, ведаеце, проста першы робіць, потым там, як даміно. Так, дарэчы, я так разлічваў, што юзары прынясе свой альбом, мы яго тут пакажам, прарэкламуем, але так атрымалася, што вот яго адміністратарка Ксенія павінна была падысці паднесці, пакуль не падышла, можа падыдзе. Юзары, дарэчы, вот узгадалі пра фестывалі, буквально перад гэтым вот фестывалем у Юрмале ты быў на фестывалі «Славянскі базар». Так. Вот параўнанні. Параўнанні? Да, параўнай. Вот Юрмалу, Лайма-Вайкулі фестываль і гэты «Славянскі базар». Ну, па-першае, мне тое, што так кідаецца ў вочы, гэта тое, што ўсё ж такі ставяцца да сваёй музыкі, да свайго мастацтва ў Латвіі ці ў Расіі, там, я не ведаю, больш уважліва і больш так, ну так, большай колькасцю, што ли, там, артыстаў, гуртоў, а ў нас больш такое, ну, конечно, больш такі націск на фальклорнасць, што ли. Не ведаю чаму толькі так, таму што ў нас ёсць вельмі шмат цікавых гуртоў і шмат цікавых артыстаў, таму мы, конечно, можам пабачыць гэта ў прыкладзе еўрапейскіх гульняў, таму што, ну, там вырашэнне было такое, выбіралі артыстаў, якія больш выбітныя за мяжой беларускія, і гэта ўвогуле зусім не тыя, амаль што усе не тыя, якіх мы глядзім па тэлебачанню. Вось. І вось «Славянскі базар», ну, па-першае, канешне, гэта зусім іншы фармат. Это там конкурс ёсць, так, і ў фестывалі ў Лайма-Вайкулі там увогуле няма конкурсу, там толькі фестывалі, выступы артыстаў з розных краін. І гэта больш, там больш цікавасць да таго, якія якасныя прыклады артыстаў ёсць у замежных краінах. І больш на збліжэнне, чым на проста якоеś там параўнанне. А ў «Славянскому базару» там, ведаеце, мне здаецца, што проста год за годам гэта стварылася нейкая тусоўка, якая проста вось прыязджае кожны год і сустракаецца. І гэта не дрэнна, гэта і не добра.
Таму мне есть вялікае пытанне, гэта фестываль маладых артыстаў, так, ці проста артыстаў, якія ўжо папулярны. Я лічу, што славянскі базар павінен прыйсці да новага ўзроўню, там іншага, каб адчыняць новыя імёны, адчыняць новыя стварэння, можа быць таксама дуэты, можа быць, пачаму славянскі базар не можа ствараць дуэты расійскіх, украінскіх і беларускіх разам, то бок там трыо такое зрабіць, ведаеце, артыстаў, якія проста будзе цікава паглядзець, як гэта з боку гледжання, там з пункту гледжання проста музычнага фармату, так. Менавіта мне было б цікава паглядзець на гэта. Але гэта не адбываецца, можа быць, да гэтага прыйдуць. Ёсць, канешне, там свае плюсы, свае мінусы, але гэта іншыя фарматы, увогуле іншыя. І ты артыст... Мне здаецца, вось мы сустракаліся з дырэктарам славянскага базару на такім зачынённым кругу, і мы размаўлялі на тэмат такого фармату славянскага базару ў будучыні. Таму, можа быць, я да гэтага мне далучыць, і я штосьці зраблю з гэтым. Было б вельмі цікава паглядзець, таму што я прыгадваю, даўным-даўно яшчэ на пачатку славянскага базара там нават было такое аддзяленне, не аддзяленне, вечарам такі ладзілі рок-канцэрт, дзе выступалі рокеры нашыя беларускія, і мне падаецца, я разумею, там запрасіць Стаса Михайлова, там пакасіць бабло, збіраць з нашай краіны грошы і паехаць дамой. Это ўсё нормально, но я думаю, што калі б зрабілі такую салянку, як кажуць, з добрых беларускіх выканаўцаў, там Нізкі, Свольскі, Крама, там Акута, яшчэ каго-нибудь, то сабраўся б таксама поўны амфітэатр людзей на гэта шоу паглядзець. Проста пытанне ў тым, будуць ли гэта глядзець у іншых краінах, так, і мне здаецца, першы год, можа быць, і не будуць глядзець, можа быць, не такая колькасць, таму што яны не папулярныя ў Расіі, там не папулярныя ў Украіне, больш-менш, так, чым у Беларусі. Таму, гэта таксама проста цяжка, гэта складана зрабіць гэта доўга можа быць, усе думаюць пра фінансы, але тады мы павінны казаць праўду, так, праўду пра тое, што вы не хочаце гэта рабіць, ёсць там фінансава цяжка гэта зрабіць, гэта вельмі там складана, няма часу, лянота, не ведаю. Просто скажыце гэта праўду людзям, што, ведаеце, у нас вельмі мала людзей, артыстаў беларускіх на тым или іншым фестывалю, таму што у нас няма грошаў, ці у нас іншыя там мэты, што мы хацім... Лепей мэты ўжо іншыя. Так, іншыя мэты, каб ўсё ж такі зарабляць грошы там і там адзін аднаму перадаваць там адкаты, ведаеце? То бок розныя бываюць мэты, і я лічу, што славянскі базар мае вельмі шмат магчымасцяў, каб развівацца вельмі хуткім тэмпам. І я думаю, што гэта ўсё ж такі адбудзецца. Трэба не толькі даваць магчымасць расійскім зоркам касіць бабло ў Беларусі, але і неяк спрыяць развіццю сваіх беларускіх артыстаў. Так, канешне, гэта адбываецца. Я бачу гэта, калі я проста зрабіў эксперымент, я такі чалавек, калі я не зраблю сам, я не буду проста лаяць для таго, каб проста казаць в пустоту. Так, і проста я паехаў па краіне і паглядзеў, як ходзяць на канцэрты. З рэкламай, з нерэкламай, і з актыўнай рэкламай, і зусім актыўнай рэкламы. Людзі, па-першае, не маюць грошай пасля расійскіх артыстаў, не толькі расійскіх, увогуле з іншых краін таксама.
і яны не ведаюць вось калі мы паставім расійскага артыста беларускага, мы просто тая хваля інфармацыйная, якая прапагандуе там выступ расійскага артыста, яна просто зашкалівае ўсіх беларускіх, таму просто у беларусаў няма ніякага так скажем, выбору, каб просто з'язджаць з краіны, таму што там іх прымаюць больш, таму што яны новыя, яны штосьці цікавае. І таму мы просто, ну, можем застаться без артыстаў, ведаеце, просто застануцца вось фольклорныя такія самадзейныя гурты, так, і яны просто застануцца, і мы ў гэтым будзем варыцца. А ўсе артысты просто з'язджаюць. Вот зараз просто мы з Аёвай там размаўлялі калісьці, там, яны кажуць, прыязджай до нас, прыязджай, будзем штосьці рабіць тут, цікава. Я кажу, а навошта? Я тут беларус, чаму мяне не падтрымліваюць? Ну, ось мы зробім, так, давай по-беларуску зробім. Ну, то бок, конечно, яна адчынена да новых там ідэй, але ўсё ж такі яна ўехала, Би-2 уехалі, там ну, вельмі шмат людзей, якія, можа быць, тут невядомыя, але вядомыя ў іншых краінах, яны з'язджаюць проста по прычыне гэтай, пра што мы зараз кажам, што проста няма грошаў, няма цікавасці да беларускіх артыстаў. І з іншага боку, што артысты не робяць якасную музыку, то бок ім няма таксама грошай для рабіць гэта. І гэта складана штосьці рабіць новае. Таму мой прыклад. Вось я зраблю, паглядзім, як гэта будзе далей. Ну і на завяршэнне. Мы пачалі з фестываля ў Юрмале. Я ведаю, што ты збіраешся і далей ехаць у фестывалі. Коротка, дзе будзе і з якой праграмай? Зараз вось упершыню Лайма Вайкулева фестываль «Рандеву» паедзе ў Адэсу. І я ўсіх запрашаў у сваіх сецівах. Таму запрашаю, хто хоча там марыў паехаць у Адэсу, паглядзець, потому што, ну, па розным прычынам, таму мне вельмі цікава, я буду ўпершыню. І таму там будзе такі, таксама гэты фармат гэтага фэсту, але будзе, мяне, напэўна, будзе больш украінскіх артыстаў. Гэта будзе дзе рабіць усё 95-й квартал, здымаць. Мне цікава, як гэта адбудзецца. Вось, і ўсё ж таки мне вельмі блізка Украіна, можа быць, ну, таксама буду спяваць па-беларуску. Па-беларуску там будзем 2 выступы. І паглядзім. Усім добрага дня. Вось так, Адэса, Юзары, беларускамоўная праграма. Слухайце добрую якасную музыку і спявайце па-беларуску. Зміцер Лукашук і Юзары развітваюцца з вами.